Доброго ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку. Сябры, а давайте узгадаем самые рызыкоўныя прафесіі. Думаю, их даволі много. Лётчик-выпрабавальнік, напрыклад. А яшчэ космонавт. Ой, сур'ёзная рызыка лятаць у космос. Правильно. А яшчэ якія прафесіі можна назваць рызыкоўнымі? Кранаўшчык працуе на вельмі вялікай вышыні. Думаю, гэта таксама не вельмі бяспечна. Вот, я яшчэ ўспомніла дрэсіроўшчыкаў, якія працуюць з драпежнікамі. Кожны дзень уваходзіць у клетку з дзікімі звярамі. Яшчэ якая рызыка? Складана не пагадзіцца, Кася. Выратавальнікі кожны дзень могуць сутыкнуцца з небяспечнай сітуацыяй. Пажар, паводка, чалавек ці жывёла ў бядзе. І яны адразу спяшаюцца на дапамогу. Слухайте, хлопчыкі, мы не назвалі яшчэ адну вельмі важную, небяспечную прафесію. Упэўнены, што не адну. Але яна даволі вядомая. Без людзей гэтай прафесіі немагчыма абысціся на здымках маіх любімых прыгодніцкіх фільмаў. Усё правильно, Кася. Усе трукі там выконваюць каскадёры і таксама сур'ёзна рызыкуюць. Сябры, а як вы думаеце, прафесія біёлаг рызыкоўная? Ого, біёлаг? Ну ты прыдумаў, разумнік. Біёлагі вывучаюць прыроду, але часцей за ўсё яны робяць гэта ў розных там навуковых лабараторыях. Што тут можа быць рызыкоўнага? Кася, Лесік нічога не будзе гаварыць дарэмна. Ну-ну, тады прывядзі прыклад небяспечнай работы біёлага-разумнік. Калі ласка. Для гэтага прапаную адправіцца ў маленькую вёску ў Цвярской вобласці. Менавіта тут сям'я біёлагаў Пажэтнавых стварыла лепшую ў свеце сістэму рэабілітацыі асірацелых мядзведзікаў. Ого, яны збіраюць малых мядзведзікаў, якія засталіся без бацькоў і гадуюць іх? Менавіта. За гады працы навукоўцы сталі татамі і выхавалі больш за 250 маленькіх драпежнікаў. Але пры чым тут біялогія? Як пры чым? Пажэтнавы не проста займаюцца ратаваннем мядзведзяў, але і вывучаюць экалогію і паводзіны буйных драпежных жывёл, іх узаемаадносіны з чалавекам. Лесік, ты сказаў, што вучоныя гадуюць мішак па лепшай у свеце сістэме, так? Менавіта. Выходжваць мядзведзянят Пажэтнавы пачалі яшчэ ў 1974 годзе, а вучыцца да іх прыязджаюць з розных краін. Дык што ж за сістэма такая асаблівая? Пры ўсім клопаце пра сваіх гадаванцаў, кантакты з мядзведзікамі Пажэтнавы імкнуцца мінімізаваць. Гэта і ёсць адна з галоўных асаблівасцей праграмы. І ўсё для таго, каб мядзведзікі не прывыкалі да чалавека? Так, Патап. Вучоныя тлумачаць, што ў іх не зоапарк. Жывёлы павінны заставацца дзікімі, інакш у прыродзе ім не выжыць. Ну як жа гадаваць мішак і не пасябраваць з імі? Для гэтага тут распрацаваны правілы. Напрыклад, падчас кармлення вучоныя выкарыстоўваюць спецыяльнае адзенне, бляклую зялёную уніформу і ніякіх дадатковых пахаў. Значыць, мыла з водарам і парфума тут недапушчальныя. Але чаму? Кася, усё проста. Каб мядзведь не запомніў ні знешнасць, ні пах карміцеля. Усё так, Патап. Яшчэ мядзведзям тут не даюць ні мясных дабавак, ні салодкага. Звер не павінен ведаць, што ў людзей можна паласавацца прысмакамі. Але гэта несправядліва. Мішкі што, ходзяць галоднымі? Ні ў якім разе. Ежа ў іх дастаткова. Проста драпежнік павінен сам захацець сысці ў лес, каб адшукаць больш смачны корм. Лесік, цяпер я зразумеў, чаму ты назваў прафесію біёлага рызыкоўнай. Пажэтнавы маюць справу з драпежнікамі, якіх не прыручаюць, а наадварот, захоўваюць іх дзікасць. У гэтым і ёсць унікальнасць сістэмы. У сярэднім біёлагі выходжваюць ад 8 до 10 асірацелых мядзведзікаў за год. А калі яны становяцца дастаткова моцнымі, іх выпускаюць назад у лес? Менавіта так і працуе школа дзікіх мішак. І колькасць іх у прыродзе павялічваецца. Здорава! Пра гэта можна не толькі навуковую працу напісаць, але і цікавую кніжку. Пажэтнаў старэйшы сапраўды піша казкі. І ў яго казках, напэўна, мядзведзі адны з самых галоўных герояў, так? Ты не памыляешся, Патап. Ну, калі кніжкі ўжо ёсць пра гэтую школу мішак,
можно придумать мультики. Дакладна можна. Тады мы напишем сценарий и возьмемся за справу. А пакуль можем поглядеть мультик, які уже придумали и намалявали. Добра, Кася, уключаю ранішні мультфільм. А зараз Зараз я поділюся з вами цудоўнай гісторыяй. З задавальненнем паслухаем, Кася. Толькі спачатку адгадайце, ці магло маленькае шчаня прабегчы сапраўдны марафон? шчаня, марафон? Не магло. Марафонская дыстанцыя вельмі вялікая. А вось я цябе і падлавіла, разумнік. Кася, ты ведаеш гэтага чатырохлапага спартсмена? Ведаю, і вас зараз пазнаёмлю. Цікава. Можа, ты, Кася, ўсё ж нешта пераблытала? Нічога я не пераблытала. Слухайце, аднойчы на захадзе Таіланда прайшоў марафон, падчас якога спартсмены па традыцыі прабеглі 42 кіламетры. Прычым прафесійныя спартсмены трацяць на гэтую адлегласць больш, чым 2 гадзіны, а аматары і ўвогуле 4 з хвілінамі. Лесік, хопіць мяне перапыняць. Прабач, Кась. Дык вось, на марафоне ў Таіландзе асабліва вызначылася адна спартсменка, але не тым, што заняла першае месца або пабіла рэкорд. Кася, гэта неяк звязана з сабачкам, пра якога ты нам гаварыла? Менавіта. Спартсменка прынесла на фініш маленькае шчаня. На 12-м кіламетры дзяўчынка заўважыла марафонцаў, якія нешта аббягалі. І гэта быў маленькі сабачка? Так. Калі спартсменка наблізілася, убачыла бездапаможнага малога. І паблізу не было ні гаспадароў, ні дамоў, адкуль шчаня магло ўцячы. Не было. І дзяўчына вырашыла, што малому небяспечна заставацца на дарозе. Так маленькі сабачка прабег марафон? Здорава! Сапраўды, дзяўчына прабегла 30 кіламетраў, трымаючы пухнатага малога. І яны разам завяршылі дыстанцыю. А ты мне не верыў, разумнік. Ого, якая чулая спартсменка. Упэўнены, ёй было не проста бегчы з такім мілым, але ўсё ж адчувальным грузам. Але дзяўчынка не магла кінуць яго на дарозе. І правільна зрабіла. Цікава, а як адчувала сябе шчаня пасля фінішу? Для пухнатага пасажыра прабег аказаўся стомным, і ён заснуў. Вядома, столькі ўражанняў. А гаспадары малога адшукаліся? Не адшукаліся, але дзяўчына з задавальненнем пакінула яго ў сябе. Напэўна, калі сабачка вырасце, таксама стане спартсменам. Магчыма, нават рэкорды будзе ўсталёўваць. Кася, ты адшукала цудоўную гісторыю, цікавую і кранальную. Я старалася. А зараз, хлопчыкі, адшукайце, калі ласка, для мяне і гледачоў самы цікавы мульцік. Будзе зроблена. Глядзім мультфільм, сябры. А зараз надышоў час развітвацца. Ой, і што, у нас не засталося некалькі хвіліначак? Некалькі засталося. Тады давайте паглядзім яшчэ адзін маленечкі мульцік. Мне мульцікаў не хапіла. Кася, табе іх заўсёды не хапае. Добра, угаварыла. Я ўключу яшчэ адзін маленечкі мульцік. Ура! Толькі давайте спачатку развітаемся з гледачамі. Давайте. Сябры, няхай ваш сённяшні дзень пройдзе цікава. Паспяхова. І абавязкова весела. А нам засталося толькі дамовіцца пра наступную сустрэчу. Усе памятаюць, калі яна адбудзецца. Як заўсёды, зранку. У нашым добраранку! Не праспіце, і яшчэ адзін мульцік глядзіце.